Не полохай, начальник, турмою. У житті я не бачив покою. Небо у клетці ти мне обіцяєш, Калиму і наган успоминаєш. Кажеш, часу свого ти чекаєш, як загад нас стрелять отримаєш. Быццам я у цябе нешта украў, кажеш, што я краіну раскраў. Чужих грошей собі нахапав. 20 год уже, як я прадпрымальнік, глядзіць ворагам кожны начальнік, зайздрасць кожнага з іх раздзірае. Што вясковы хлопец фирму мае, што я з простых вясковых людей не вучыўся ніколі нідзе. Я ў школу не вельмі хадзіў. У войску з гонором я адслужу, я нічога у вас не ўзяў. З малых год шчыра я працаваў, адпачынкаў ніколі не меў. Я не згіну, начальник турме, я начальник турмы, не боюся. Бойся ты, что я потым вярнуся.